Здравствуйте, дорогие друзья! Привитание! Все-таки погода подарила нам удивительную возможность продолжать наше путешествие, но мы сегодня оказались совсем недалеко от Витебска. Так, сапраўды, гэта вёска Доўжа, і яна невялічкая, здавалася, але вельмі папулярная і знакамітая не толькі сваім курортам, а таксама і тым, што яна можа пахваліцца сваім славутым земляком. Гэта Віталь Шляпо, усім вядомы і ў Віцебску, і далёка па-за яго межамі, таму што, двойчы чэмпіён вышэйшай лігі КВН. І таксама стваральнік усімі любімых і фільмаў, і серыялаў, звычайна, гэта камедыі, таму, дзякую Віталю за гэта таксама. Но если кто-то из вас переживает, что здесь, в деревне, не будет что посмотреть, и нам будет скучновато, спешу вас разубедить, на самом деле все зависит от того, кто будет проводить экскурсию. И сегодня нам повезло. І хутчэй ідзем на сустрэчу. Чалавек, які ведае кожны закуточак, кожную сцяжыначку ў Віцебскім раёне сёння з намі, гэта Мікалай Васильевич Півавар, краязнаўца і выкладчык кадэцкага вучылішча. Добрый ранец. Добрый ранец. Доброе утро, и правда. Когда есть Николай Васильевич, это значит будет рано, это значит будет холодно, и это значит будет где-то спрятано от людских глаз. Действительно, найти вот этот валун самому невозможно. Как вы его нашли? Знайшлі у некалькіх экспедыцыях. Спачатку мы даведаліся у мясцовых жыхароў, што ў Доўжы ёсць нейкі камень кахання. І нават легенду распавялі пра гэты камень, што калісьці даўным-даўно у вёсцы Доўжа была прыгожая дзяўчына, якая славілася сваёй прыгажосцю, але, як это звычайна бывае у легендах, бацькі вымушаны былі аддаць яе за нялюбага старога, але багатага пана. Але патаемна гэтая дзяўчына працягвала сустракацца са сваім каханкам. І мір не без добрых людзей. Людзі падказалі пану, што ўсё адбываецца на беразе возера на камні, які так і называлі тады камень кахання. Пан быў страшна раз'юшаны, загадаў выпільнаваць гэтых людзей. Калі даведаўся, што так і было, он прямо загадаў іх і забіць. І вось прямо на гэтым камні і былі забітыя гэтыя людзі. І это прыгожая дзяўчына, яе каханак, а целы іх кінулі ў возера, і пан казаў, каб нават іх не хавалі, щоб душы іх вечна там блукалі паміж светамі. І цікава гісторыя. Вельмі верагодна, што пэўная частка ў гэтай гісторыі, можа быць, сапраўды мела месца, таму што по легендзе прозвішча гэтага хлопца было Сасноўскі, ён быў кавалём. І што цікава, гэта возера, у якое ўпадае гэта рэчачка, оно так называецца Сосна. А гэта не ўласціва, бо па-беларускі будзе не сосна, а будзе хвоя. І увогуле слова сосна, яно вельмі маладое. Я для назвы возера. Поэтому вельмі верагодна, што сапраўды такі выпадак і быў. Хаця, канешне, хутчэй за ўсё гэты камень быў ахвярны. Ён быў на месцы капішча, якім прыносілі, гледзячы, или калі верыць гэтай легендзе, яна ўскосна сведчыць аб тым, што тут былі ахвярапрынашэнні. Чалавечыя ахвярапрынашэнні вельмі рэдкія ў славян, але яны бывалі. Таму што бывалі такія рэдкія, але страшныя выпадкі, калі было там пошасць нейкая, голад ці там мор какие-то, і тады ўжо сапраўды прыносілі ахвяры чалавечыя. Праўда, ён знаходзіцца не зусім на тым месцы. Сам камень знаходзіўся ў версе. Яго хацелі ўзарваць нават. Там такую падстанцыю рабілі электрычную, там просто ссунулі такім вялізным грэйдерам. І дзякую Богу, ён ўсё ж такі застаўся, бо гэта помнік не толькі геалогіі, ён вялізны, ён там 3,5 метра даўжыню, там 2,5 шырыню. Гэта яшчэ помнік гісторыі культуры, пра яго ёсць паданні. У нас по нашым заканадаўстве, калі хаця б маленькі камень, пра яго ёсць паданне, ён ужо помнік гісторыі культуры. То есть здесь можно вешать табличку? Яна павінна быць, і яна будзе. Але тут не толькі камень кахання, яшчэ ёсць аб'екты, звязаныя з гэтым цудоўным пачуццём. Напэўна, будзем давай, ты первый. Да. Если что, кубарем вниз.
Вот совершенно недалеко от дороги, которая ведет на городок, по которой я проезжал, наверное, ну не миллион раз в своей жизни, но около того, протекает небольшая речка, которая совершенно никак не обращает на себя внимания, пока о ней не начинает рассказывать Николай Васильевич. Совершенно обычная, небольшая, но... Она звязывае два озера, Сосна і, ну тут по-рознаму называют, хто бутыкі, хто изумрудная, хто там центральная, але рэчачка невялікая і цячэ бывает то ў один бок, то ў другі. Ну, то есть где больше, да, где больше воды, с того боку у нас на тече. Поэтому мясцовые я так и называюсь, вот как и девчат, которые не адрозніваюцца выборчивостью, потому бягучка я называюсь. А рэчка вельмі прыгожая, арыгінальная, такая, любы паглядзець сезон, калі вот асабліва тоже прыгожая на зімой, она замерзае, і вот эти такія шаты ўтвараюцца ад дрэваў, якія над ёй навісаюць. Здесь обычно в летний жаркий сезон не протолкнуться, огромное количество людей на этом пляже. И, кстати, он считается городским пляжем, поэтому весь Витебск можно встретить здесь. И поэтому сейчас это единственное время, когда можно совершенно спокойно пройтись, никто не мешает, никто не хочет показать себя в камеру, что называется, в одних плавках. Николай Васильевич, ну, вы тоже, я так понимаю, любите очень вот эти вот пейзажи, которые за нашей спиной. Ну, конечно. Это озеро Сосна. Больше всего называют Должанским, але насправді назва його Сосна. І верагодна, що це правда, воно отримало назву нейкага живого чоловіка, калісьці живучого. Озеро прыгожае, глыбокае, тут 7-8 метров ёсць. Тут вельмі добра ловіцца рыба, рыбакі яго вельмі любяць. Тут такія вот створы так званыя. Тут хорошо ідзе платва, гусцера, ляшчы. Но ў 10-м годзе вот менавіта яго зрабілі зоны адпачынка. Не раней было, але вельмі добра уладкавалі, паставілі тут і домікі, і атракцыёны ёсць. Ну, зараз то не сезон, а так тут ёсць і Да, было бы странно. для ўсіх катэгорый насельніцтва. І вот сплаваць на востраў Кахання. Вельмі прыгожае месца. Яшчэ один романтичный пункт у Довжа. Да, самы эратычны паход у наваколлях Віцебска можна зрабіць у Довжу. Таму што тут ёсць і востраў Кахання, і камень Кахання, і нават мосцік Кахання. А на мостике Кахани мы еще не были. Не былі, Можна. але все ж таки з востравам, напэўна, таксама ёсць нейкае паданне, легенда. Ну, натуральна, ёсць, туды прыязджаюць закаханыя і праводзяць там пэўны Хаваюцца час. ад Там, бацькоў. Хаця там сапраўды вот могуць, ну, ставят некаторы час, людзі прыязджаюць звычайна з Петербурга, ставят там намёты, палаткі і праводзяць там до месяца і болей. Вот жывуць так вот у прыродзе, там раз на тыдзень ездзіць у краму, а так вот он вельмі жывапісны, такі і цікавай формы, і такі і дно там вельмі чыстае, і далёка ад людзей ніхто не перашкаджае. А вось наперадзе нейкае такое гарышча, Ага, так, нешта, сапраўды. напэўна, тут было Да, гістарычнае. на самом березе озера вялізная гара, правда, она зрытая. Калісьці гэта была гарадзішча. І на ім, дарэчы, была так званая Галяшова сосна. Это еще в 17 стагоддзі, яно опісваецца, гэты аб'ект як такі сакральны. То есть было дрэва, якому пакланяліся. Это незвычайная з'ява, таму што у нас же хрысціянства і там абагаўленне нейкіх там прадметаў или аб'ектаў, гэта кашчунства і там непатрэбныя рэчы. Але вот быў нейкі галяш, галяш это Ілья по-русски, да, і вот ягоная хвоя, вот эта сосна. А тут побач было гарадзішча, правда, оно зрыта зараз, але на ім зроблены вялізны дом пяціпавярховы, яго мясцова называюць Аврора, таму што з яго вельмі прыгожы такі панарамны выгляд, там просто з гары прыгожа. Зараз Нельзя, куды? только На специалист. мостик, А напэўна, зараз Ну, пойдемте Не, на мостик. да- Ну, Ну, мы давайте должны уже камень завершить. ёсць, Давайте, остров ёсць, хорошо. і мостик. Добра, давайте на мостик. Конечно, мостик с таким романтическим названием мне представлялся несколько иначе. Предположу, что
в другое время года здесь действительно романтичнее. А с другой стороны, наверное, для счастливых людей совершенно не важно, что вокруг. Но, по крайней мере, да, здесь очень красиво протекает река, и вообще так очень живописно вокруг. Чыгунка побач. Да, и сейчас, кстати, по ней поедет поезд. І Зарышша, Віцебск. Так. Ну, гэта і ёсць той самы мосцік кахання. Яны сапраўды вельмі розныя, іх тут шмат. У парнамсе я не ведаю нават 3, якія можна выкарыстоўваць як мосцікі кахання. Ну, у данном выпадку тут ён сапраўды такі класны, добры. Ён вядзе да вёскі Канавалава праз рэчку, якая называецца Храпаўлянка. Вось она бруіцца. Натуральна, зараз она не такая прыгожая, але вось летам, увесну она просто супер прыгожая. Тут і камышы, і траснік, трызнёг, і чарот, і аер, і ўсё. І нават ёсць такія вельмі незвычайныя водныя расліны, якія нагадваюць такія шчупальцы нейкая, то ли асьмінога, то ли спрута, і гэтак далей. Слушайте, а Храпаулянка, как будто бы я слышу корень какой-то известной фамилии вот в этом названии. Храпавіцкія. Тут, калі трошечку далей, то якраз будзе вёска Храпавічая. Это было радавое такое імение, маёнтак князёў Храпавіцкіх, якім нарадзіўся, дарэчы, Антоній Храпавіцкі, вядомы сваім дзённікам, который вайшоў у гісторыю, і ён быў ваяводай віцебскім. А сама Храпаўлянка вельмі арыгінальная, цікавая рэчка. Толькі па ёй раней маглі вугры падымацца ў всю сістэму нашых азёр, і ў тым бок і в озеро Лосвіда. То есть если вот здесь вот чуть-чуть бы пересохло, уголь бы не прошел. Угар может ісці Ён бы нават і прасачыўся. по вадзе. Ой, не по вадзе, ён может, калі вот росная такое раніца или вечер, ён даже может паўсці. С одного озера перапаўзаць на другі. Но это роса павінна быць, так? Ужасное зрелище. А ты б адразу крычаў: гадзюка! Был, да. У нас такі быў Мінус выпадак. адзін вугар. Да, у нас один чалавек злавіў так і испугаўся страшно, думаю, что он змею. Так вот нёс на удочцы, боялся, что это змея. Интересно, ну что, места, посвященные теме романтики, осмотрены. Ну, теперь перейдем уже к краеведению. Мы зараз знаходзімся каля магілы савецкіх разведчыкаў. У 42-м годзе ноччу іх забрасывалі ў тыл фашыстаў для того, каб расшыраць партызанскую барацьбу. Яны рабілі дыверсіі, многія збіралі разведдадзеныя, але вось у гэтым выпадку атрымалася вельмі неўдала, і нашы разведчыкі прывадніліся на возера Сосна і, на жаль, запутаўшыся ў стропах, патанулі. Фашысты іх знайшлі, пахаваны былі вось тут, у гэтым месцы, на самым краю гэтых могілак, і доўгі час яны былі невядомыя, але быў такі, я зараз не прыгадаю прозвішча, Булгарин, ён быў по паходжанні, ён праводзіў пошукі гэтых людзей і нарэшце знайшоў. І гэтая магіла цяпер вядомая. Гэта былі два разведчыка, адна была дзяўчына, Важнова, і другое прозвішча была Шчывулаў, пахаваны, і ў 80-е годы на іх магіле быў усталяваны вось гэты помнік. Ён дастойны, і бачыце, ён напісана ад камсамольцаў Віцебшчыны, то есть збіралі сродкі ўсім светам. Вось тут яны зараз і ляжаць, і мы помнім аб іх і ведаем, яким коштам далася нам перамога. Мы зараз у такім месцы, якое з'яўляецца вельмі важным у гісторыі Віцебска часоў Вялікай Адчыннай вайны. У канцы 43-го года савецкія войскі ў выніку гарадокскай аперацыі падышлі да самога горада, але вызваліць не змаглі, таму што тут была ўтворана мацнейшая лінія абароны.
І вось пад самы канец розныя людзі па-рознаму кажуць. Хто-то кажа, што гэта было ў ноч на Новы год. Так нават напісана ў зборы помнікаў гісторыі і культуры Віцебскай вобласці. У ноч 31 снежня на 1 студзеня 1944 года савецкія войскі прадпрынялі спробу прорваць фронт і вызваліць Віцебск. Хаця вот па дакументах атрымліваецца, што гэта было трошку пазней, где-то ўжо пачатак студзеня. 3 дывізіі вырашылі наступаць роўна праз возера Лосвіда, якое было пакрыта льдом. Это, конечно, была вельмі вялікая рызыка, таму што наступаць праз возера гэта страшна небяспечна. Любы снаряд, который трапляе ў возера, ён разбівае лёд, людзі тонуць. І кажуць, што проста разведка прыйшла праз возера і дала звесткі, што лінія абароны немцамі оставлена, першая траншея. І вот гэтыя 3 дывізіі і 1 полк 4-й дывізіі сайшлі на лёд і пайшлі праз возера. І ўжо роўна как падышлі да берага, фашысты адкрылі агонь з усіх відаў узбраення, падыгналі бронепоезд под баталямі, і вось тут под лёд пайшлі цэлых 3 дывізіі. Я предположу, что даже технику рискнули на лед тоже. Я про технику вам не скажу, да, думаю, что нет, потому что гуки техники, да? Яны бы, то есть шли тихонечко, вырашили, что зненацку могут яны пройти, зачапились только вот за гэты берег. Тут была калісьці вёсачка, она называлась Магучова. Яна сама падлягала выселенню у выніку калектывізацыі, але я па карце паглядзеў, што все-таки некалькі дамоў заставаліся, но ўсё роўна утрымацца не змаглі, прыйшлося адступаць, і вось фактычна ні аднаго метра не захапіўшы, загінулі цэлых 3 дывізіі. Ну і тут таксама прозвішчы, напэўна, не ўсе вядомыя. Конечно, гэтых людзей, іх по факту и пахаваць даже не атрымалася, потому что шмат пайшло под лёд. Кто-то заставаўся на льду, и яны просто умерзали, их никто не мог пахаваць. Рассказывали, что мясцовые, что где-то уже в сакавіку, калі фронт трошечку адсунуўся, солдаты плавали на лодках, вот из льдин выбивали, вот выкалывали вот загинувших людей и ховали их просто где как, по самим березе озера. А тут были могилки, і іх, на жаль, просто ліквідавалі ў 60-е гады, перапахавалі ў Герасімова. Но шмат людзі пісалі і іх аднавілі, но аднавілі толькі па факту сімвалічна. Тут, бачыце, указаны прозвішчы толькі каля сотні людзей. А рэальна сколькі людзей тут загінула, і іх прозвішчы, на жаль, мы пакуль даже і не ведаем. У 1974 годзе быў пастаўлены помнік, я лічу, што вельмі прыгожы, такі сімвалічны, трагічны, он мне заўжды нагадвае про гэтую стороночку истории. Сейчас здесь так тихо, спокойно, умиротворенно, и даже как-то сложно представить, что здесь происходили такие события. Вельмі нечаканай прыемнасцю для мяне стала, што зусім побач знаходзіцца дендропарк. Вось для мяне гэта сапраўды адкрыццё. Ну, правда, надо такими закоулочками проехать, уехать из Должи. Но красиво, это того стоит. Привязка туда да Должы, але ён лічыцца как это дендропарк Лосвіцкага лясніцтва. Цэнтр Лосвіцкага лясніцтва знаходіцца ў вёскі Герасімова, менавіта з такім націскам робяць звычайна, кажуць гэтую назву. Мясцовыя. Так, мясцовыя. Ну і ў 86 годзе тут вот пры лясніцтве быў закладзены такі дендропарк, дендрарій. Это вот такая пасадка розных раслін. Тут ёсць і свае мясцовыя культуры, ёсць і некія інтрадуцэнты. Ну вот самае прыгожае месца, на мой погляд, это вот гэтая алея, высаджаная з туі. Она вельмі прыгожа, такая таямнічая, маляўнічая. Падобна ёсць толькі ў вёсцы Лукі, яна там больш старая. А туя вядома тым, што яна вырабляе азон, то есть О3, кісларод О2, а азон это О3. Яна вельмі добра для наших лёгкіх, асабліва пасля гэтых ковідаў. Наполняйся. Так. Ну і тут 2 гектара, засаджаны рознымі видами рослин. Ну, там даже таблички стоят рядом. Так, вельмі Я думал, елка и елка, но, судя по всему, это разные виды.
Так. І орех маньчжурський там є. Так само, до речі, як у Лужесняцькім тоді, ось нам Миколай Ну вот у Васильович розповідав. Лужеснянским, да, там лічиться, що більш за 240 видів вищих сосудистих рослин. Тут трошки менше, але вони так добре розсаджені і у таким компактному вигляді, так що тут і естетично, ну і заодно і виховавчий можна такий ефект отримати. Смотри, как Ваня живописно. аж так, спинився. А що там таке? пойдем Это туда. сажалка, да, и вот та земля, которая выбрана, она такая вот у форме пригожа такого. Все, это фотозона, идем. Недалёка ад Доўжы, у вёсцы Бараўляны, да нашых дзён захаваліся старажытныя курганы. Каля 2 дзясяткаў, вышынёй ад 1 до 3 метраў. Іх адносяць да 9-12 стагоддзяў. Выяўлены і абследаваны Штыхавым у 1972 годзе, а затым у 1981 даследаваны Калядзінскім. А дойти до них можно через чертов мост. Это, разумеется, неофициальное название. Местные так говорят либо потому, что рядом было много языческих культовых мест, либо потому, что здесь часто случались аварии. Телеги то и дело переворачивались, проваливались, оказывались в речке. Ну и вот уже фактически на обратном пути по дороге в Витебск мы, конечно, делаем остановку, как и много лет назад здесь тоже останавливались путешественники возле здания бывшей почтовой станции. Давайте напомним, что это за такие строения, как часто они располагались на дороге и вообще для чего служили. Ну, згадаем, что буквально еще 100 годов назад не было ніякого автомобільного транспорту. Как сейчас. І були, да, звичайний транспорт був гужовий, отсюль і треба було обов'язково відпочити, треба було перезапрягтися і так далі. І поэтому раз где-то кілометрів 20, 25, 30 робилися так звані поштові станції на великих дорогах. Вони включали в собі власне дом поштового наглядальника, было обов'язково там конюшня, стайня, были каретные, было сеновал, ну и шмат далей. Каб отпочить было где и поменять коней. Так ось такая поштовая станция заховалася у нас на шляху каля вёскі Бараўляны. Ёсць яшчэ ў Кузьміну, ёсць яшчэ ў Грышынах, ну іх досыць шмат засталося. Але гэта ў добрым стане. Тут цэлы комплекс і захаваўся, у адрозненне ад іншых, не толькі адзін дом. Ну і яна славута тым, што гэта тыповы будынак по тыповаму праекту 1842 года. То бок і ей уже больш, ну амаль што 200 гадоў. Ну, сейчас у этого здания новый владелец, это здание обрело новую жизнь. И, кстати, в нашем регионе, насколько я знаю, еще несколько периодически выставляются на аукционе, поэтому если кто-то уже придумал себе бизнес-план, то можно к ним присмотреться. Гісторыя тут не толькі з паштовай станцыяй. У часы вайны тут быў зроблены немцамі концлагер. І тут, на жаль, вельмі шмат утрымліваецца нашых военнопалонных, шмат іх загінула, і я мару аб тым, каб усталяваць тут дошку памятную, потому што магілы іх как таковой няма, там далей было балота, іх туды просто выкидывали, поставить какой-то крыш, магчыма. Вось, потым тут уже был учдор, так званый, это специальный такой участок, который наглядали наши шашы, так само потребует нагляду. Ну и да, сапраўды тут живет фермер. А ўвогуле яшчэ расказваюць, што тут ёсць прывіды, это так званы дом з прывідамі. Ну гэта ўжо тэма асобнай гісторыі, калі-небудзь іншым разам. Ну, калі тут нават і ёсць прывіды, я думаю, самы час нам ужо вяртацца паціху дадому. Вось, гэта дадому невядомае, да новых сустрэч. Пока. А вам дзякуй. Спасибо.